Змрок, темень, пачвары, поўны песімізм і тленнасць жыцця. Прыкладна так можна ўявіць сабе слова готыка. Ну, яшчэ могуць быць велізарныя завостраныя саборы. Але ці такім быў гэты накірунак не толькі мастацтва, жыцця? Што гэта быў за час? Як ён адбіўся на будучым нашай цывілізацыі? І дзе шукаць готыку на нашых землях? Готыка – гэта не толькі пра архітэктуру. Гэта не ў апошнюю чаргу пра змены ў сярэднявечным грамадстве. Готыка становіцца сімвалам апошніх стагоддзяў змрочнага перыяду сярэднявечча. І гэты стыль, як нішто іншае, паказаў пераходны этап да новай старонкі гісторыі людзей. На рубяжы тысячагоддзяў у архітэктуры пануе раманскі стыль. Гэта была спроба вярнуць, хоць і пераасэнсавана, рымскую эстэтыку. Распаўсюджана яна была пераважна ў тых месцах, дзе гаварылі на раманскіх мовах. Адсюль і назва. Раманская архітэктура – гэта больш пра абарону. Храмы-крэпасці, замкі, манастыры, звычайна на ўзвышшах, часта абнесеныя высокімі мурамі з мінімумам вонкавага дэкору. Унутры наадварот. Яркія фарбы, каляровае шкло, раслінны арнамент, прычым і ў малюнках, і ў скульптуры. Праўда, праіснаваў ён не надта доўга. У 12 стагоддзі ён саступае месца новаму стылю. У еўрапейскія гарады пранікае готыка. Гэта быў якраз стыль гарадоў, менавіта позняе сярэднявечча, час іх трансфармацыі і бурнага росту. Квітнеюць рамёствы і гандаль, людзі становяцца ўсё больш мабільнымі, гандаль выходзіць далёка за межы кантынента. Праходзяць крыжовыя паходы, з'яўляюцца першыя вандроўнікі. Людзі папросту багацеюць. Лагічна, што яны пачынаюць змяняць і свой лад жыцця. Але ніякай урбаністыкі ў сярэднія вякі, вядома, няма. Гарады разрастаюцца вакол замкаў, крэпасцей ды манастыроў. Іх для бяспекі будавалі не ў самых прыдатных для жыцця месцах. Абкружаныя сценамі ці прыроднымі перашкодамі, гарады сярэднявечнай Еўропы невялікія і часта густа населеныя. Вось у гэтым гушчары цесных гарадоў, населеных таленавітымі рамеснікамі, якія пачынаюць кідаць выклік традыцыям, і з'яўляюцца першыя гатычныя пабудовы. Спачатку гэта, вядома, культавыя будынкі. Найперш саборы. Яны сваёй веліччу павінны былі паказаць жыхару цеснага, бруднага і грэшнага горада, куды трэба цягнуцца. Акрамя таго, гэта ўжо не храмы пры манастырах ці замках. Гэта гарадскія будоўлі, спонсарамі і аўтарамі якіх выступаюць свецкія гараджане. Але царква свой уклад таксама зрабіла. Гісторыкі называюць нам нават імя бацькі готыкі. І гэта абат, кіраўнік манастыра, абацтва Сюжэр, які быў рэгентам пры французскім каралю Людовіку VII. У 1130-40-х гадах ён рэканструяваў абацтва Сен-Дэні пад Парыжам, падчас чаго упершыню сумясціў у праекце бургундскую стральчатую арку і нарманскае нервюрнае скляпенне. Часта стылі зводзяць да формы скляпення. Ну, то бок, як рабілі столь. Хаця гэта не зусім правільна. Столь была толькі адной з адметнасцей. Але ў выпадку готыкі столь і праўда была важнай. Гэты прыём месье Сюрэжа дазволіў пазбавіцца сценаў. Вядома, фігуральна. Сцены ў храма былі, але лёгкія, з вялікімі вокнамі, а столь узлятала на недасягальную да таго часу вышыню. У сваіх шматлікіх нататках Сюжэр пісаў, што так ён упусціў у храм паветра і святло Божае. Архітэктурныя нататкі і чарцяжы таксама набытак готыкі. Менавіта вольныя майстры пачынаюць запісваць і замалёўваць сваю працу. Ніякай адукацыі для будаўнікоў не было, толькі ўласны вопыт і практыка. Муляры адкладаюць свой будаўнічы інструмент і займаюцца архітэктурнай працай. Больш за тое, пачынаюць ствараць прафесію архітэктара.
напрацоўваюць сваімі дзённікамі тэарэтычную базу. Вядомыя нататкі майстра 13 стагоддзя Вілара де Анекура. Узнікаюць сямейныя дынастыі дойлідаў. Тыя часткі сабораў, за якія яны адказваюць, пазначаліся спецыяльнымі знакамі. У кожнага быў свой. Гэта маглі быць літары, ключы, трохвугольнікі. Больш за тое, такія майстры выпрацоўваюць уласныя стылі і робяць саборы унікальнымі творамі. Класічным узорам гатычнай архітэктуры лічыцца сабор Нотр-Дам на востраве Сіте ў Парыжы. Узводзіць яго пачалі ў 1160-е, у час зараджэння готыкі. Скончылі толькі ў канцы 13 стагоддзя, у час росквіту. Гэта сапраўдны сімвал гатычнага мастацтва. Тут і ажурнасць вокнаў, і багата аздоблены дэкор, і вялікая прастора самой залы. Такое памяшканне патрэбна было не толькі для набажэнстваў. Храм у той час яшчэ і галоўная гарадская пляцоўка. Тут рабілі сходы і іншыя масавыя мерапрыемствы, вырашалі пытанні. Памяшканне патрабавалася адпаведнае. Насельніцтва Парыжа на пачатку будаўніцтва было каля 3000 чалавек, а ў час завяршэння ўжо больш за 200 000. Францыя радзіма стылю. Адсюль готыка пачынае сваё заваяванне Еўропы. За няпоўныя 100 гадоў тут узводзяць 80 грандыёзных гарадскіх цэркваў. Класічнымі для далейшага капіравання становяцца саборы ў Шартры, Рэймсе ды Амьене. Вялікае, як кажуць архітэктары, цела будынка, ажурныя вокны-вітражы, высокі шпіль і акно ружа над уваходам. Гэтая ружа становіцца адметнай рысай готыкі. Праўда, рабілі яе яшчэ і ў раманскіх храмах. А вось вокны-вітражы гатычныя адназначна. Іх запаўнялі каляровым шклом у выглядзе складанага малюнка, часам сюжэтнага. Так в акно выконвала ролю яшчэ і іконы з біблейскім сюжэтам. Папулярнасць вітражоў падштурхнула вытворцаў шкла да развіцця. Калі ў 11 стагоддзі было вядома толькі 9 тонаў, то ў час росквіту готыкі у 12 стагоддзі выкарыстоўвалі ўжо 21. Святло, калі трапляла ў сабор праз такое шкло, рабіла храм асабліва прыгожым і нават чароўным. Усё, што трэба для уражлівага прыхажаніна. На гэта працаваў увесь гатычны стыль. Прадстаўленне пачыналася яшчэ на вуліцы. Найперш аб'ём. Сабор абавязкова быў самым вялізным і самым высокім будынкам. Далей верніка сустракаў фасад. Ажурны і багата дэкарыраваны. Знаходка готыкі – фігуры фантастычных пачвар, у якіх звычайна хавалі вадасцёкі. Гэта тыя самыя хімеры парыжскіх храмаў, што сядзяць на вуглах. Растыражыраваныя масавай культурай пачвары былі не адзінымі насельнікамі фасадаў. Там размяшчалі фігуры біблейскіх персанажаў, выявы дабрадзеяння і распусты, часам знакі задыякаў. Былі і больш прыземленыя сюжэты. Сельгаспрацы, рамёствы, прадстаўнікі флоры і фаўны. Нават дзверы не пакінулі проста дзвярыма. Гэта быў масіўны партал. Ён нагадваў вароты замку. Шматступеневыя, з фігурамі жывёлаў, раслінамі альбо скульптурамі. То бок сабор бы кніга. Каб нават неадукаваны вернік мог прачытаць усё тое, што хацела данесці да яго царква. Асаблівую папулярнасць готыка набудзе ў асноўным у цэнтральнай ды паўночнай Еўропе. Ну, яшчэ ў Англіі. На поўдні гэты мудрагелісты стыль прымуць халодна. Асабліва італьянцы. Яны ад сваёй роднай раманскай архітэктуры так і не адмовіліся да канца. Больш за тое, менавіта Пірэнеі стануць апорай супраціву готыцы. Нават слова гэтае прыдумаюць менавіта там. Так італьянцы хацелі абразіць стыль. Готыка ад готаў, варвараў, што некалі знішчылі рымскую цывілізацыю. Але ў сярэднявеччы ад готаў у Еўропе не было і сляду. А што з усходнімі тэрыторыямі? Да ВКЛ готыка дабралася таксама, хаця нашмат пазней за Еўропу і даволі спецыфічна. Готыка Вялікага княства у першую чаргу абарончая. Маладая дзяржава. З усіх бакоў пагрозы. Палякі, тэўтонцы, татары. Першымі гатычнымі будынкамі становяцца, зразумела, замкі. У 13-14 стагоддзі іх паўстане цэлы шэраг,
так званы замкавы пояс. Да нашых дзён з іх дастаяць лідскі, крэўскі і часткова навагрудскі. У гэтых будынках увасобілася філасофія готыкі на ўсходніх землях. Абарона, ахова, бяспека. Ніякага дэкору і залішніх ідэй. Максімальны прагматызм. Простая форма, звычайна квадрат ці прамавугольнік, унутры княскі замак і дапаможныя пабудовы. Адзінае, што разбаўляла гэты аднародны шэраг – вежа. Адна або дзве, як у лідзе, напрыклад. Дарэчы, само слова «вежа» тюркскае і азначае «шацёр» з конусападобным завяршэннем. Круглыя называлі стаўпамі. Напрыклад, камянецкая вежай стане ў больш позняе часы. Для нашых продкаў яна была стаўпом у камянцы. Але адкуль мы ведаем, што тыя замкі готыка? Калі няма ніякага дэкору, вокнаў і іншага, тут паказальнымі з'яўляюцца спосабы будаўніцтва і форма муроўкі. На змену традыцыйнай візантыйскай плінфе прыйшла гатычная брусковая і вялікапамерная цэгла. Гэта тая самая пальчатка. Калі пальцамі рабілі рошчыны, каб яны лепш трымаліся. Для надзейнасці і эканоміі ў сцены дакладвалі прыродны бутавы камень. Не сталі па-сапраўднаму гатычнымі і айчынныя культавыя пабудовы. Чужой яна была для тэрыторыі традыцыйна праваслаўнай і, адпаведна, пад уплывам візантыйскіх павеваў. Больш ці менш традыцыйная готыка прыходзіць да нас разам з касцёламі. Іх будаўніцтва пашыраецца пасля Крэўскай уніі 1385 года. Касцёлы пасля крэўскага перыяду, хоць і былі блізкія да нямецкай готыкі, уплывала суседства з тэўтонскімі рыцарамі і гандлёвыя сувязі па Балтыйскім моры. Усё роўна былі далёкія ад еўрапейскіх узораў. Ніякіх вялікіх ажурных вокнаў, лёгкасці сцен. Хутчэй яны цягнуліся да протарэнесансу, змяшэння візантыйскага ды раманскага канону. Гэты стыль панаваў у Італіі, якая готыку не прымала. Такія храмы лепш упісаліся ў мясцовае асяроддзе. Да нас дайшло не так шмат узораў таго перыяду, але некалькі прыкладаў ёсць. Найперш гэта храм святога Яна Хрысціцеля у вёсцы Уселюб на Навагрудчыне. Закладзены ў 15 стагоддзі, ён потым шмат разоў перабудоўваўся і толькі часткова захаваў гатычныя рысы. Самым аўтэнтычным можна лічыць ішкальскі касцёл. Ідэальны ўзор мясцовай готыкі. Магутныя надзейныя сцены, невялікія вокны, мінімум дэкору. Ад готыкі скляпенне ды кладка. Чым не маленькі замак? Касцёл. Ад італьянскага кастэла, ён жа замак. Готыка не змагла перамагчы ў каталіцкай храмавай архітэктуры, але пранікла ў праваслаўнае дойлідства. У 15-16 стагоддзях з'яўляюцца вельмі спецыфічныя цэрквы-крэпасці. Усяго іх вядома 4. Дзве на землях сучаснай Беларусі. Гэта храмы ў Сынкавічах ды Мураванцы. Там, акрамя замкавых вежаў і магутных сцен, цэгла-пальчатка, двускатны дах, высокія франтоны з дэкорам. Поўны набор. Стыль варвараў у Еўропе згасне даволі хутка. Ужо з 16 стагоддзя Еўропа апынецца пад уладай адраджэння, рэнесансу. Гэта будзе зусім іншы час, іншыя погляды на жыццё. Готыка так і застанецца самай рамантычнай з'явай змрочнага часу сярэднявечча. Праз некалькі стагоддзяў яна перажыве другое нараджэнне. Лічыцца, што ў моду готыку верне Віктор Гюго сваім раманам «Сабор Парыжскай Божай Маці». І па Еўропе ізноў пачнуць вырастаць ажурныя пабудовы з вялікімі вокнамі-вітражамі. Неаготыка дасягне і беларускіх земляў. У нас, нарэшце, з'явяцца сапраўды гатычныя пабудовы. Гервяцкі касцёл, чырвоны касцёл у Мінску. Будуць будынкі з элементамі готыкі. Але паўнавартаснага вяртання так і не адбудзецца. Рамантыка пачатку 20-га стагоддзя хутка загіне ў Першай сусветнай вайне. Як і готыка.